Зомбі-апокаліпсис ужо тут. Вірус, які спаў 30 тысяч гадоў, жывы? Усе мы бачылі сцэны зомбі-апакаліпсісу, а ён бліжэй, чымся можна ўявіць. Навукоўцы знайшлі вірус, які быў замарожаны 30 тысяч гадоў у вечнай мерзлаце Сібіры. І ён усё яшчэ небяспечны. У 2014 годзе французскія навукоўцы даследавалі ўзоры вечнай мерзлаты. Яны знайшлі там гіганцкі вірус, які назвалі петавірусам сібірскім. Яго памеры проста неймаверныя. 1,5 мікраметра. Гэта больш за некаторыя бактэрыі. Але самая дзіўная рэч, пасля 30 тысячагоддзяў у ледзяной вязніцы ён усё яшчэ функцыянуе. Гэты старажытны зомбі знайшоў сваю ахвяру ў лабараторыі, амёбу, і паспяхова заразіў яе, запусціўшы працэс капіявання. І колькі яшчэ такіх скрыняў Пандоры хаваецца ў глыбінях Арктыкі і Антарктыкі. Гэта могуць быць вірусы, з якімі чалавечы род ніколі не сутыкаўся, і яны могуць павярнуцца. Будзем спадзявацца, што сярод тых, каго могуць выпусціць на волю змены клімату, не знойдзецца тых, хто будзе паразітаваць на сысунах, то бок на нас з вамі. А больш цікавага пра вірусы вы зможаце дазнацца з відэа на канале Smash.